Вітаю вас, гэта пара, з вами Евген Волошин. Як вы ведаеце, Лукашенко зноўку быў выкліканы ў Крэмль, каб у чарговы раз пачаць так вот шырока казаць пра магчымыя перамовы з Украінай там і гэтак далей. Насамрэч гэтых перамоваў Лукашенко баіцца бязмежна, калі казаць цэнзурнымі словамі, таго, што здарыцца пасля вайны. І ўвогуле, падчас этой паездкі нам усім паказалі дэталь, якая сведчыць пра гранічную няўпэўненасць Лукашэнкі, што час надыходзіць і што ягоны рэжым набліжаецца проста да свайго рубікону. Давайте паговорым пра гэта. Дык вось пра дэталь. Лукашенко ляціць у Крэмль не самастойна, не з Мікалаем, не з нейкімі там эскортніцамі на дзяржаўных пасадах, а бярэ з сабой першую касманаўтку. Сенсацыя. Я тут не хачу пакрыўдзіць саму вось гэту дзяўчыну, Марыну Васілеўскую. Можа быць, это хорошы чалавек, там я яе не ведаю. Але проста прапагандысты мэтанакіравана нацягваюць саву на глобус, лепяць з яе гераіню, ну, яшчэ 615-я там ці якая касманаўтка. Вялікая сенсацыя гістарычных маштабаў. Тут я адхілюся, тут дзень касманаўтыкі адзначаецца ў гэтыя даты. Слухайце, ну нічога, што Олег Навіцкі, які прымаў удзел у тым жа палёце, што это беларус з Шэрвеня, так? Можа быць, там рускі мір у галаве, канешне, но это беларус этнічны. Якая першая касманаўтка? Валянціна Церашкова, першая жанчына, якая ў космосе пабывала. Там, канешне, сталіністка, пуціністка. Але, даруйце, ну это ж таксама этнічная беларуская. Самае важнае, калі мы ўжо пра касманаўтыку, то першы чалавек, які паляцеў у космас, сапраўды такая гістарычная асоба сусветнага маштабу, Юрый Гагарин, у яго былі невытлумачальныя сентыменты да Беларусі. Ён нават публічна казаў, што я пачці беларус, хоць у Беларусі ніколі не бываў. Вядома, што увогуле ён натхніўся палётамі, прачытаўшы верш Янкі Купалы «Хлопчык і лётчык». Там быў, праўда, рускамоўны, відаць, пераклад, не Гегл, тым не менш. Калі адбываўся з'езд камсамола, там нейкія мерапрыемствы, то Гагарин абавязкова ішоў да беларускай дэлегацыі, праводзіў час з беларусамі, спяваў беларускія песні, ну, прынамсі, там спрабаваў. Ну, ён меў неймаверную прывязку да Беларусі, сентыменты да нашай краіны, всё хацеў паехаць, ну, ці то забілі, ці то там нешчаслівы выпадак. Вось што трэба выкарыстоўваць прапагандыстам, якія помнікі ставіць, так, і не нацягваць саву на глобус. Вярнуся да тэмы, значыцца, да дэталі. Лукашенко бярэ з сабой Васілеўскую. Ну, это гісторыя перад усебеларускім народным сходам. Рэжым быў персаніфікаваны. Лукашенко ж быў там, нібыта, вот, ляпілі з яго моцнага лідара, самы моцны, калі ў хакей гуляе, все кругом разлятаюцца, забівае 10 шайбаў. Калі это біатлон які-небудзь, лыжы, то все кругом падаюць. Алімпійскія чэмпіёны не могуць яго дагнаць, а тут ужо все, у эту гульню немагчыма гуляць. Людзі сталі разумнейшыя, па-першае, беларусы, а па-другое, ну, все, праблемы са здароўем, відавочныя праблемы, увогуле чалавек можа знікнуць у кожны момант, ці часова, ці назаўжды. Ну і гэтая дэталь сведчыць пра гранічную няўпэўненасць Лукашэнкі, пра гранічную няўпэўненасць прапагандыстаў, ну і ўвогуле, што крызіс жанраў, што дурні кругом і дэградацыя проста на відавоку. А час наступае для Лукашэнкі вельмі цяжкі, проста на нашых вачах. Ён страшна баіцца вырашэння па ўкраіне, што вайна скончыцца. Таму што вайна для яго — это залатая жыла, это залаты проста час. Санкцыі, не санкцыі, все, рынок збыта ў Расіі ёсць, так? Датацыі атрымлівае з Расіі як саюзнік. Увогуле, вот это вось дапамагае Расіі абыходзіць санкцыі. Вось гэта кантрабандная тэма, это улюбёная тэма Лукашэнкі, это кантрабанда, абыход санкцыяў, это тое, дзе ён сябе адчувае як рыба ў вадзе. Ну, таму што злачынца, таму што, ў прынцыпе, рэжым пабудаваны па прынцыпе бандыцкай групоўкі. І лавашка прыкрыецца, і все это скончыцца. Это першы момант. Другі момант, што тады Лукашенко ўжо будзе непатрэбны, і небяспека будзе падсцерагаць яго сапраўды па 4 накірунках, так? У першую чаргу это Расія, ён будзе непатрэбны, Пуцін ведае, што
У спрыяльны момант Лукашенко нож у спіну ўваткне, калі яму стане невыгадна з Пуцінам мець справы, і ён пабачыць нейкую прастору для манёвра, развернецца на 180 градусаў, это не першы раз. І яны проста паспрабуюць яго пазбавіцца. Украінцы, канешне, яго па галоўцы не пагладзяць, калі ва ўкраіне сітуацыя на карысць Украіны, дай Бог, складзецца. Ну і ўсё, ужо ўнутры краіны ёсць канструкт разабрацца з Лукашэнкам, калі з Крымля паступіць каманда, сваі ж могуць яго знішчыць. Адзіная для яго добрая навіна, вы можа быць, здзівіцеся, што на Захадзе, што заходнія партнёры паслядоўна па-ранейшаму робяць стаўку на Лукашэнку. Ці прынамсі ёсць такая тэндэнцыя, я прыйшоў да такіх высноваў пасля размовы з Павлам Латушкам на рацыі, паслухайце ўрывак. На сённяшні дзень я бачу самую вялікую памылку. Зноў перамагае, умоўна скажем, превалируе тезіс аб тым, што нават такі Лукашенко лепш, чым яго адсутнасць. І гэта вельмі дрэнная гісторыя, бо гэта удалося скарыстаць Лукашенку ў 2015-16 годах, прадаць гэты тезіс. Мой пункт гледжання і тое, што я кажу заходнім партнёрам падчас і асабістых сустрэч, канфідэнцыйных, закрытых сустрэч, нават адкрытых дыскусій, што гэта ваша тактыка, якая прывядзе да стратэгічнай катастрофы. Па-першае, Лукашенко памрэ. Па-другое, Лукашенко можа быць да таго, як памрэ, скінуты Пуцінам. І што адбудзецца? Адбудзецца тое, што самае горшае можа адбыцца. Гэта ліквідацыя нашай дзяржаўнасці. Ну што там думае Захад, для нас это не павінна быць, скажем так, арыенцірам, таму што і перад развалам Савецкага Саюза яны, асабліва амерыканцы, не хацелі, каб ён развальваўся, хто ж будзе кантраляваць ядзерную зброю, а ў выніку разваліўся Савецкі Саюз, дзякуй Богу. Праўда, ненадоўга, бо сталіністы зноўку паднялі свае галовы. Раней я абмяркоўваў вайсковыя сцэнары па Беларусі, і па-ранейшаму я думаю, што трэба рыхтавацца да найгоршага. Вайна магчымая і вайна знішчальная. Таму што, калі проста расейцам ісці на Балтыю, напрыклад, паспрабаваць яе адсекчы, сабрацца з апошнімі сіламі, а потым размахваць ядзернай зброяй і гандлявацца, Захад праявіў сваю слабасць, Захад не гатовы зараз, скажем так, не ў аптымальнай форме, то это адбудзецца ў найбліжэйшыя месяцы. А што калі не? Што калі яны все-таки разлічылі, што это можа быць адказ, можа быць такі, што все збяруцца вайной да самай Масквы. У Наполеона атрымалася зайсці, Масква гарэла, князь Альгерд даходзіў 3 разы, і на гэты раз Захад дойдзе і вырашыць пытанне з Пуцінам. Што калі там у Расіі, што насамрэч гэты запас эканамічны, што ён ужо набліжаецца да дна, мы проста пра гэта не ведаем. Хапае аргументаў, што яны могуць 10 год ваяваць. Слухайце, не была... Расія была, канешне, заможная краіна, но яны не ўмелі свае рэсурсы выкарыстоўваць рацыянальна. Там і так людзі жылі не вельмі багата, мякка кажучы, так? А зараз все-таки вайна, ўсё ж такі велізарныя грошы на гэта трацяцца. Што калі паглядзелі, што это можа кепска скончыцца проста расійскім бунтам. І яны збіраюцца неяк зараз з высока паднятай галавой выходзіць з гэтай вайсковай гісторыі. І ў такім разе сапраўды у Беларусі не здарыцца вайны. А вось для Лукашэнкі ўсё это паганая навіна, калі пачнуцца нейкія мірныя ўгоды. Калі яшчэ замарозка ва ўкраіне і вайна будзе працягвацца ў латэнтнай форме, тады все нормально, это для яго добры варыянт. Але калі нейкія іншыя варыянты, што нехта там перамогу атрымае, это вельмі кепска. Дарэчы, на Захадзе разумеюць, што эта замарозка яна будзе часовая, што дэ-факта это будзе свайго роду перамога Расіі. Хто б што не казаў, што там НАТО пашырылася за час вайны ва ўкраіне, што это параза стратэгічная Пуціна. Я не ведаю, дэ-факта, разумеецца, сваю аўдыторыю яны прададуць, што, паглядзіце, мы взяли тэрыторыю, мы прабілі сухапутны калідор у Крым. Это можа трактавацца як перамога, і это аслабленне заходняй цывілізацыі, в прынцыпе, вось зла краіны з ідэалогіяй кантролю. Яны пабачылі, што можна цягацца з Захадам, і это добрым не скончыцца, і меры будуць прынятыя. Таму замарозка – это такі варыянт малаімаверны. Аналітык Ігор Тышкевіч вельмі трапна мне ў інтэрв'ю на рацыі патлумачыў, якіх варыянтаў баіцца Лукашенка, паслухайце, калі ласка.
Калі казаць пра магчымасць, вот, калі мы гаворым пра мадальнасць выхаду з вайны, то залежыць ад таго, на якіх умовах. З пункту гледжання, у тым ліку і беларускіх улад. Таму што для Лукашэнкі выгадней за ўсё гэта замарозка. Таму што ў такім выпадку няма пераможцаў, няма пераможаных, фіксуецца статус-кво, і для яго гэта ідэальны варыянт. Таму што варыянт правалу Украіны, вот такого моцнага, няхай ён зараз малаверагодны, для якога ён небяспечны, таму што окей, разабравшись з Украінай, куды Пуцін будзе глядзець наступным. Тады можна паставіць больш кіраванага, больш адэкватнага кіраўніка ў Беларусі, калі ты разабрацца з ключавым апанентам. Попыт на беларускую прадукцыю Расіі, ён расце. І гэта азначае то, што называюць рынкам збыта. Ура, атрымалася. Але нават 40% залежнасці ад рынка суседняй дзяржавы гэта ўжо небяспечна, таму што калі там, умоўна кажучы, паспрабуюць чихнуць, ты звалішся з ліхаманкай. У нашым выпадку залежнасць зараз пад 60. Гэта азначае, што нават не ў доўгатэрміновай, сярэднетэрміновай перспектыве твой партнер у любы момант можа спыніць твой экспорт. Умоўна сказаў, што на аварыя начнецца. І некалькі месяцаў ты маеш 0 па экспартных паказніках, апроч паказчыкаў Расіі. А цяпер доўгатэрміновая перспектыва. Вайна сканчваецца. Ты завязаны на расійскі рынок, на расійскую лагістыку, і ты маеш канфлікт з усіма суседзямі. Як і якім коштам ты будзеш вылазіць з гэтай сітуацыі? Гэта дорага і небяспечна. Тым болей, што на гэтым фоне Расія будзе яўна не ў захапленні, нават не маючы абмежаную колькасць рэсурсаў, нават абмяжоўваючы імпарт з Беларусі, яна будзе не ў захапленні, калі лішнюю прадукцыю беларусы будуць прапаноўваць кудысьці яшчэ. І будзе гуляць сваім рынкам. Давайте узгадаем нафтавыя, газавыя войны. Давайте узгадаем то, што забылось вот апошні час, гэта Роспотребнадзор. Все гэта можа вярнуцца. Ну, вось такі паварот. Вайна для Лукашэнкі это добра, замарозка канфлікта сюды-туды, таму што там будуць далей рыхтавацца да наступаў. А вось варыянт чыёйсьці перамогі і асабліва расійскай перамогі, это ўжо для Лукашэнкі крытычна. Тады мы будзем назіраць просто серыял, вельмі імклівы, як Лукашенко губляе на нашых вашах уладу. Напішыце, калі ласка, каментары, што вы думаеце на гэты конт датычна словаў Ігора Тышкевіча, ці згодныя вы з гэтым. І ў гэты крытычны момант Лукашенко спрабуе зрабіць новую палітычную канфігурацыю ў Беларусі. Это вот усебеларускі народны сход, там і гэтак далей, вот это ператасоўкі, ракіроўкі. Но што это все азначае, таксама меркаванне Ігора Тышкевіча. Лукашенко не адчувае, што карыстаецца падтрымкай большасці насельніцтва. І з аднаго боку зараз ідзе трансфармацыя палітычнай сістэмы ў Беларусі. Рэальна трансфармацыя. Гэта не абавязкова дэмакратыя. Не стамляюсь паўтараць тое, што казаў і ў 2020 годзе, у 2021 пра падрыхтоўку. Калі вы хочаце зразумець логіку, глядзіце на палітычную сістэму Ірана. Вот Беларускі народны сход, дакладней яго прэзідыум, гэта іранскі савет старэйшы. Лукашенко хоча стаць умоўным аяталой, дзе на нізавым узроўні можа быць што заўгодна, але ёсць улада аяталы. Вот гэта найбольш блізкія паралелі. Яшчэ раз глядзім сістэму улады Ірана. І адпаведна так пад гэтую сістэму зараз трансфармуецца сістэма ўлады ў Беларусі. Гэта вельмі небяспечны момант. Гэта момант, калі асабіста Лукашенко, не кажа, што яго атачэнне, яны адчуваюць пэўную непэўнасць. Незалежна, без прывязкі ад вайны, я застаюсь упэўненым у тым, што сказаў перад днём галасавання ў 2020 годзе, што гэта апошні яго напоўны электаральны тэрмін. Это значит ад выбараў да выбараў. Я гэта сказаў 8 жніўня, вот вы згадалі мой YouTube-канал, там гэта відэо ёсць. На наступны тэрмін он можа паспрабаваць абрацца. Ну, вот намалюю 99%. Дасидзець ему будзе амаль немагчыма. Ну, край цяжка. Але гэта прычына не толькі за вайны. Вайна просто паскарае некаторы працэс. Гэта прычына, вот тое, што мы з вами узгадывалі, гэта дэградацыя сістэмы кіравання, палітычнай сістэмы. Без яе трансфармацыі ты не можаш
гарантаваць нават устойлівасць уласнай піраміды ўлады. І на гэтым фоне, калі колькасць выклікаў, колькасць вот таких чорных лебедзёў, як піша Талеб, будзе ўзрастаць, то ну, у лепшым выпадку гэта самастойны сход, у горшым можа быць што заўгодна. Прычым не ад апазіцыі, ад сваіх. А тых, хто сёння нават гаворыць, што мы ствараем там гвардію Лукашэнкі там сярод унутрых войскаў, нават ад гэтых. І што я хачу дадаць да сказанага і адрасаваць гэта той частцы публікі, якая вось падтрымлівае Лукашэнку, хваліць там у каментарах і гэтак далей. Што тычыцца сцэнара, калі Расія здабудзе перамогу? Вы што думалі? Вы прапусцілі акупанта, самыя хітрыя, так? На нашу тэрыторыю, яны напалі на суседскую краіну, блізкую нам, устроілі там геноцид жудасны. Вы што думаеце, это все для вас будзе беспакарана, не будзе ніякіх наступстваў? Вы абслугоўвалі па сутнасці расійскія інтарэсы і ў 2020 годзе дапусцілі геноцид, калі вашых жа землякоў, якіх там сотні тысячаў часам выходзіла, агулам, я думаю, по краіне была ж сацыялогія, большасць людзей былі за перамены, тут ужо вот усім Лукашенко сядзіце, там морда, фізіяномія. Устроілі тэрор, рэпрэсіі, гінуць людзі, збівалі ўсіх направа-налева, хто пад дубінку трапіцца. Вы думалі, што за это ніколі не панесеце адказнасць? Прыйдуць расейцы, ставіцца будуць да вас проста як да халопаў. Так жа, як яны ставяцца да мужных народаў, да башкортаў, да якутаў, так жа будуць ставіцца абсалютна і тут. Яны ж все адно, ім патрэбныя будуць нейкія перамогі для сваёй там унутранай публікі. Яны ж все адно скончаць працэс анексіі. Вам у лепшым выпадку пінка пад сраку дадуць, ці проста згнаяць вас. Тыя, хто сёння ў палітычных элітах, пры пасадах, пры маскалях не будуць. Это все абсалютна зменіцца. Таму за все патрэбна плаціць. Вы што думалі, калі вы, як безродныя псы, нават іудай нельга такія параўнанні пра іуду рабіць, так? Калі вы знішчалі нацыянальную мову, калі людзей за это маглі ў вязніцы пасадзіць, ну, прынамсі, это становіцца нагодай тэлефон праверыць і што-небудзь накапаць там. Што это вот такія паводзіны яны да чагосьці канструктыўнага прывядуць, прыйдзе маскальскі бот прынізіць вас і нахіліць. Вось як это будзе адбывацца. Но это крайне малаімаверны варыянт, што Расія атрымае перамогу, таму што тады это параза для заходняй цывілізацыі. Тады краіны з восі зла, это ж сёння мы гаворым пра Іран, там Паўночную Карею. Слухайце, ну, розныя там ісламісты. Кітай у першую чаргу. Это вот леваліберальныя наратывы, што Кітаю важна толькі эканоміка, Кітай лакаматыў гэтых працэсаў. Это ж відавочна. Яны ўзмоцняцца, яны паглядзелі, што шалі вагаў на іхны бок. Да іх далучыцца куча саюзнікаў. Это вялікая небяспека для заходняй цывілізацыі. Там крызіс жанра таксама, там вялікія праблемы, ідэалагічныя праблемы. Пра экалогію думаюць у той час, калі пра іншыя рэчы трэба думаць, хоць і экалогія важная. Яны зразумеюць у выніку гэта, так? Краіны захада наймацнейшыя. Яны будуць дзейнічаць, і наша яны, это пагібельна для іх, гэтая тэндэнцыя. Меры будуць прынятыя. Калі нават ва ўкраіне будзе крытычная сітуацыя, там ужо з'явіцца ўсё, і нават жаўнеры НАТО. Не сумнявайцеся в этом. Наўрад ці будзе сцэнар перамогі Расіі. Это все. З гэтай гульні это ўжо будзе гульня такая вельмі сур'ёзная да апошняга. Мне здаецца, і наша это просто аўтарытэт і ўплыў ЗША, там еўразвяза, все это на наших вачах панізілася вельмі сур'ёзна, і статус КВО будзе аднаўляцца. І мы, і Беларусь, і Украіна, мы просто знаходзімся ў першых шэрагах, каго это будзе тычыцца. Тым больш пабачылі, што ёсць беларускі балкон, якія небяспекі, завезлі ядзерную зброю, ці не завезлі, ці падрыхтавалі все там для запускаў. Таму такой сітуацыі абсалютна не будзе. Ну не проста так Лукашенко баіцца. Калі не ў кароткатэрміновай перспектыве, калі там это трошки падалей нават, да? Выбары ў Злучаных Штатах Амерыкі, напрыклад, Трамп перамагае. Это быў кардынальная змена. Гэты таварыш можа прыпаднесці сюрпрызы, якія спрацуюць на карысці для нас і для Украіны, што б пра яго не казалі.
З'являються нові фігури, інтелектуали, люди, які мислять стратегічно, не ліволіберальні на справі. Наприклад, президент Румунії Клаус Іоханнес, який мецить стати керівником НАТО. Етнічний німець, який президент Румунії. Це вельми серйозна фігура, яка якраз таки мислить категоріями створення інтермаріума, так? Оборончого вот этого пояса заходньої цивілізації у Європі. Ось ягоная ідэя. І рэалізацыя гэтай ідэі немагчымая без Беларусі. Беларусь – это пазл, які абавязкова трэба туды дадаваць. Таму працэсы будуць, і працэсы імклівыя. І ведаеце, калі ўжо так казаць, па адчуваннях. Я не спяшаюся рабіць там пашпарты новай Беларусі, атрымліваць грамадзянства, пералятаць там на іншыя кантыненты, як мяне запрашаюць. Таму што я адчуваю, што працэсы пачнуцца, што здарыцца адкат вот этой жудаснай сітуацыі, і з'явяцца магчымасці, і я думаю, што ўжо ў хуткім часе мы з вами будзем назіраць закат рэжыму Лукашэнкі.